Што прыдумалі чыноўнікі для беларускіх жанчын і пенсіянерак? Якія сакрэтныя перамовы вядзе Лукашенко, а таксама пра якую катастрофу б'е трывогу Генеральная пракуратура? Вітаем, сябры! Гэта наша Ніва, і зараз мы ўсё вам раскажам. Радыкальныя ідэі чыноўнікаў для беларускіх жанчын з дзецьмі і пенсіянерак. Яшчэ адзін сакрэтны дакумент здабылі кіберпартызаны. З яго вынікае, што ў 2020 годзе Мінпрацы прапанавала яшчэ больш павялічыць пенсійны ўзрост для беларускіх жанчын. Ідэя была ў тым, каб штогод павышаць яго на 6 месяцаў, і па выніку беларускі б выходзілі на пенсію ў 63 гады, а не ў 58, як цяпер. Такая рэформа была запланаваная паступовай і скончылася б ажно ў 23 годзе. Вось цытата з дакумента. Прапанаваны варыянт улічвае больш высокую працягласць жыцця жанчын адносна мужчын і збліжае перыяд атрымання пенсіі ў абодвух палоў, бо ў 19 годзе сярэдні перыяд атрымання пенсіі па ўзросце ў жанчын склаў 26 гадоў, а ў мужчын 16. Канец цытаты. Былі ў чыноўнікаў і іншыя варыянты. Напрыклад, пакінуць жанчынам пенсійны ўзрост у 58 гадоў, але панізіць ім пенсію на 5% за кожны год розніцы паміж жаночым і мужчынскім выхадам на пенсію. Фігуруюць у дакуменце і прапановы, звязаныя з дзецьмі. Напрыклад, зніжэнне новага пенсійнага ўзросту для жанчын суразмерна колькасці дзяцей. То бок жанчына, якая мела 4 дзяцей, выходзіла б на пенсію раней на 4 гады, маці 3 на 3, 2 на 2, а аднаго на год раней. Але ж адначасова чыноўнікі прапанавалі скараціць жанчынам дэкрэтны адпачынак. Прапаноўвалася, каб дэкрэт па доглядзе за першым і другім дзецьмі складаў 2 гады замест цяперашніх 3. Пры гэтым на трэцяга і наступных дзяцей прапаноўвалі пакінуць 3-гадовы дэкрэтны адпачынак. Прычым пенсійны ўзрост жанчынам прапанавалі падымаць з 2026 ці 27 года, а паменшыць дэкрэт збіраліся ўжо са студзеня 25. Але ж карона, а пасля пратэсты падобна напалохалі ўладу, і ў выніку на такія радыкальныя змены Лукашенко не пайшоў. Можа, каб проста за лішні раз не злаваць народ, а можа і сапраўды палічыў такія прапановы немэтазгоднымі. Адказу мы не ведаем, але ж гэта не значыць, што на прапановах канчаткова паставілі крыж. Магчыма, што пазней да пытання зменаў пенсій і дэкрэтаў улады яшчэ вернуцца. Дзіўная нарада Лукашэнкі. Сёння ў яго прайшла вялікая размова пра знешні гандаль, але склад удзельнікаў быў нечаканы. Акрамя прэм'ера Галоўчанкі і кіраўніка Нацбанка Калаўра, за сталом былі выключна сілавікі. Гэта дзяржсакратар Рады бяспекі Вальфовіч, міністр абароны Хрэнін, старшыня КДБ Церцель і кіраўнік МНС Сіняўскі. Лукашенка, у якога ўсё яшчэ сіплы голас і заўважная аддышка, арыгінальна патлумачыў прысутным, чаму Беларусь не можа сёння гандляваць з Захадам. Запад вроде бы не хочет с нами сотрудничать в области экономики. Мы им со своей продукцией абсолютно не нужны, мы это прекрасно понимаем. Лишняя конкуренция в области автомобилестроения, других отраслей не входит в повестку дня западных государств, подстегиваемых Соединенными Штатами Америки. Праўда, тут жа Лукашенко адзначыў, што нейкія перамовы з заходнімі краінамі ўсё ж вядуцца, але мы пра гэта яшчэ пагаворым трошкі пазней. Мы ведем с ними диалог, переговоры с Западом по интересующим нас направлениям. Договоримся, будем сотрудничать. Но в основе должны лежать наши интересы, нашего государства и приоритеты, которые мы определили. Акрамя таго, прысутнасць сілавікоў можа быць звязаная з яшчэ адным момантам. Лукашенко збіраецца цяпер гандляваць з краінамі тыпу Сірыі, Паўночнай Карэі, а таксама працягвае праяўляць вялікую цікавасць да афрыканскіх краін. Сярод таго, што ён можа прапанаваць, гэта зброя і прадукцыя беларускага ваенна-прамысловага комплексу. Таму цяпер за яго сталом і сядзяць не дыпламаты ці эканамісты, а людзі ў пагонах. Лукашенко пачынае новую гульню, і, магчыма, таму на яго сённяшняй гандлёвай нарадзе і прысутнічалі кіраўнікі сілавых ведамстваў і спецслужбаў. Гаворка там сапраўды ішла пра гандаль, але не таварамі, а закладнікамі. Да таго ж прэс-служба Лукашэнкі паказала толькі кароценькі ролік з гэтай нарады, а значыць, галоўныя пытанні, якія абмяркоўваліся за закрытымі дзвярыма, тычыліся важных, але не публічных пакуль момантаў. Апошнімі днямі па дзяржаўным тэлебачанні паказалі адразу некалькі інтэрв'ю з палітзняволенымі.
Трое з іх гэта супрацоўнікі радыё Свабода: Ігор Карней, Андрей Кузнечык і Ігор Лосік, якія цяпер адбываюць тэрміны ў беларускіх калоніях. Чацвёрты чалавек, з якім прапаганда таксама запісала інтэрв'ю, гэта юрыст Юрый Зянковіч. Ён быў асуджаны разам з Рыгорам Кастущовым і Александром Фядутам. Тады іх усіх абвінавацілі ў змове з мэтай захопу ўлады, а Лукашенко нават расказваў, што змоўшчыкі з дапамогай амерыканцаў нібыта планавалі забойства яго і яго сыноў. Але ж цяпер сітуацыя змянілася. У ЗША да ўлады прыходзіць Дональд Трамп, і падобна, што Лукашенко вырашыў зрабіць першы крок яму насустрач, бо ўсіх чацвярых палітвязняў, якіх паказалі прапагандысты, аб'ядноўвае адно – сувязь з Амерыкай. Лосік, Карней і Кузнечык – работнікі радыё Свабода, якое фінансуецца амерыканскім урадам. Зянковіч жа мае амерыканскае грамадзянства. Выглядае, што Лукашенко пачынае сваю гульню, але што канкрэтна ён плануе, сказаць пакуль цяжка. Магчыма, ён проста адпусціць гэтых людзей і будзе спадзявацца, што гэты жэст не застанецца без адказу. А магчыма, проста паказвае свой жывы твар і чакае прапановаў, напрыклад, зняцця хаця б часткі санкцый. Прычым адметны яшчэ адзін момант. Журналістаў Свабоды здымалі ў дворыку СІЗА КДБ, а самі яны былі ў турэмных робах. То бок гэтыя людзі яшчэ знаходзяцца ў калоніях, але Зянковіча, які асуджаны на 13 гадоў, паказалі ў пінжаку і ў зусім не турэмным інтэр'еры. Падобна, што яго здымалі ў фае мінскага гатэля Еўропа, то бок, магчыма, ён ужо знаходзіцца на волі. Карацей, сітуацыя цікавая і працяг яе мы ўбачым ужо вельмі хутка. Генеральная прокуратура б'е трывогу. У інтэрнатах і дзіцячых дамах Беларусі ціха адбываецца сапраўдная катастрофа. З дапамогай суполкі былых сілавікоў Белпол партал «Зеркала» атрымаў яшчэ адзін закрыты дакумент уладаў. Гэта ліст генпракуратуры да Рады міністраў. Ён падпісаны намеснікам генпракурора Шведа Вароніным і накіраваны на імя віцэ-прэм'ера Ігора Петрышэнкі. У дакуменце гаворыцца аб выніках праверкі умоў, у якіх жывуць дзеці-сіроты, і вынікі настолькі сумныя, што ўразілі нават сілавікоў. Паводле інфармацыі генпракуратуры, на 23 год у Беларусі жылі 19 209 дзяцей-сірот. З іх 12 000 у апякунскіх альбо прыёмных сем'ях і дзіцячых дамах сямейнага тыпу. 7200 пад апекай дзяржавы, то бок у дзіцячых дамах, школах-інтэрнатах і гэтак далей. Тое, як дзяржава павінна забяспечваць гэтых дзяцей, прапісана ў законах, але аказалася, што ў рэальнасці сітуацыя жудасная. Генпракуратура кажа, што ў шэрагу раёнаў Брэсцкай, Віцебскай, Магілёўскай абласцей і горада Мінска выканкамы не ў поўнай меры выдзяляюць грошы на гэтыя установы. Напрыклад, на адно дзіця павінна вылучацца 320-330 рублёў у год у залежнасці ад узросту. Гэта грошы толькі на адзенне, абутак і інвентар. Сумы і так не касмічныя, але многія раёны і іх не выдзяляюць цалкам. Сумны рэкорд тут знайшлі ў Клічаўскім раёне. Там мусілі пералічыць мясцоваму інтэрнату амаль 10 000 рублёў ці 3000 даляраў, а на справе жа перадалі толькі 637 рублёў. Акрамя таго, ёсць вялікая сістэмная праблема. Лукашенко вельмі любіць паўтараць пра справядлівую сацыяльную дзяржаву, але сірот гэта падобна не тычыцца, бо, як адзначае генпракуратура, купля многіх неабходных для дзяцей рэчаў накшталт падгузнікаў, асобных лекаў і акуляраў зусім ніяк не фінансуецца дзяржавай. Каб купіць іх, дзіцячыя дамы вымушаныя шукаць спонсараў ці прасіць дапамогі ў неабыякавых беларусаў. Ёсць і іншыя праблемы. Напрыклад, многія інтэрнаты і дзіцячыя дамы патрабуюць рамонту, але грошай на гэта банальна не хапае. Прычым у дакуменце генпракуратуры адзначаюцца нават прычыны бяды. Гэта заніжаныя нормы фінансавання і, прасцей кажучы, нават калі мясцовыя чыноўнікі выдзяляюць усю суму, якую павінны па законе, то гэтага ўсё роўна недастаткова, і адміністрацыі дзіцячых дамоў усё роўна вымушаныя шукаць спонсарскую і дабрачынную дапамогу. Падобна, што перад пенсіяй Лукашенко ўсё ж такі рэалізуе сваю галоўную мару. Гаворка ідзе пра будоўлю ў Беларусі яшчэ адной атамнай электрастанцыі. Пра гэта Лукашенко разважае даўно, але апошнім часам выказваецца на гэтую тэму ўсё часцей. Нават учора пад ківанне Вернай Качанавай ён зноў загаварыў пра новую АЭС. Все больше убеждаюсь в том, что нам надо строить вторую атомную станцию. Кто обладать будет энергией, тот будет и производство продукции переводить на электрику максимально. Нагадаем, што пляцоўка для новай станцыі ўжо ёсць у Магілёўскай вобласці, але варыянтаў у Лукашэнкі насамрэч два. Альбо ўводзіць цалкам асобную АЭС, альбо дабудаваць яшчэ энергаблок ці два да станцыі ў Астраўцы. Сам ён пераконвае і чыноўнікаў, і беларусаў, што такое рашэнне будзе вельмі выгадным, і новая АЭС вельмі патрэбная. Але ж, як звычайна, Лукашенко маўчыць пра тое, што працу першай атамнай станцыі пакуль цяжка назваць паспяховай. Толькі за першы год працы Астравецкую АЭС адключалі ад сеткі 8 разоў,
гадоў. Сумарна з 365 дзён яна прастоювала 150, і пасля рамонт і адключэнні сталі шараговай з'явай. Цяпер АЭС у Астраўцы таксама не працуе, прычым цалкам. Абодва энергаблока адключаныя ўжо больш за месяц. Але ж Лукашенко працягвае настойваць на тым, што беларусам патрэбная АЭС нумар 2. І падобна, што калі гэтая пяцігодка сапраўды стане для яго апошняй, то станцыю ён пабудуе абавязкова, нягледзячы нават на тое, што расійскія партнёры, якія даюць на гэта грошы і спецыялістаў, ставяцца да гэтай ідэі вельмі скептычна. Будаўніцтва атамнай электрастанцыі штука дарагая, і Беларусь робіць гэта не за свае грошы, а бярэ крэдыты ў Крамля. На першую АЭС Масква пазычыла Лукашенку 10 мільярдаў даляраў тэрмінам на 25 гадоў. На другую таксама прыйдзецца браць крэдыт. Такім чынам Лукашенко перад пенсіяй дадасць сабе яшчэ адзін радок у біяграфіі, а разбірацца з грашыма будуць ужо тыя, хто прыйдзе пасля. Да выбараў застаўся тыдзень, і лукашэнкаўцы ўсё актыўней апрацоўваюць адзін аднаго і беларусаў. Цяпер людзей выклікаюць у міліцыю ці проста да начальства на так званыя прафілактычныя гутаркі. Тычыцца гэта ўсіх, хто ў мінулым меў затрыманні па палітычных артыкулах ці іншыя падставы для сачэння за сабой. Характар прафілактычных гутарак адрозніваецца і залежыць ад асобы таго, хто іх праводзіць. У большасці выпадкаў, пра якія нам вядома, такія размовы мелі фармальны характар. Некаторыя расказваюць, што міліцыянтам ці службовым асобам, якія іх праводзілі, нават было сорамна, а іншыя кажуць, што ім трапляліся азлобленыя сілавікі, якія крычалі і пагражалі. Начальнікі сілавых ведомстваў таксама рыхтуюць да выбараў сваіх падначаленых. Так, кіраўнік следчага камітэта Дмітрый Гара правёў сустрэчу са следчымі Гродзенскай вобласці. Паведамляецца, што асаблівую увагу ён надаў якраз выбарам, а міністр унутраных спраў Кубракоў сабраў на размову мінскую міліцыю і даў заданне, цытата, не дапусціць дэстабілізацыі грамадска-палітычнай сітуацыі ў перыяд выбараў. Прасцей кажучы, не дапусціць і намёка на нейкія пратэсты ці акцыі. Фінал страшнай гісторыі. У Польшчы вынеслі прысуд маладому хлопцу, які забіў беларуску Лізу Герцэн. У гэтым лютым 25гадовую Лізу знайшлі без прытомнасці ў варотах дома проста ў цэнтры польскай сталіцы. Высветлілася, што дзяўчыну жорстка згвалтавалі і збілі, і праз некалькі дзён яна сканала ў рэанімацыі. Злачынства выклікала шырокі грамадскі рэзананс у Польшчы. Падазраванага знайшлі даволі хутка. Камера назірання зафіксавала, як мужчына ў балаклаве падбег да дзяўчыны ззаду, ставіў нож да шыі і ўпіхнуў у вароты. Нападнікам аказаўся 23гадовы паляк Дар'ян С. На судзе ён патлумачыў, што не меў грошай і шукаў каго абрабаваць, але ў выніку накінуўся на выпадковую дзяўчыну, якой і аказалася беларуска. Цяпер Дар'ян атрымаў пажыццёвае зняволенне, а таксама ён павінен выплаціць пацярпелым, то бок брату і партнёру Лізаветы, па 200 000 польскіх злотых. Гэта каля 168 000 беларускіх рублёў. Не спыняюцца і палітычныя суды. У Мінску пачалі судзіць былога амапаўца разам з дарослай дачкой. Дмітрыя і Елізавету Жарнасекаў вінавацяць ва ўдзеле ў пратэстах. Дэталяў няшмат, вядома толькі, што ў 90-х мужчына служыў у амапе ў званні малодшага лейтэнанта, але кар'еру сілавіка ён скончыў даўно, звольніўся ў 97-м годзе па ўласным жаданні і з таго часу працаваў кіроўцам. Цяпер і бацьку, і дачцэ пагражае да 3 гадоў калоніі. Жыхар Гродна ўзяў старыя «Жигулі» і зрабіў з іх незвычайныя арэлі. Мужчына расказвае, што аўтамабіль пакінуў яму сябар, і машына гадамі стаяла на дварэ, урастаючы ў зямлю, бо была нікому не патрэбная. Тады ён, папрасіўшы дазволу ў гаспадара, вырашыў даць «Жигулёнку» другое жыццё. Спачатку машыну аблегчылі, знялі рухавік, адрэзалі пярэднюю частку кузову, але твар з фарамі, бамперам і рашоткай радыятара пакінулі для прыгажосці. Такім чынам атрымаліся унікальныя арэлі, якія, праўда, важаць 700 кілаграмаў. Вось такія навіны пятніцы. Нагадаем, што ў нядзелю на нашым канале выйдзе чарговы цікавы сюжэт, таму падпісывайцеся на канал, каб нічога не прапусціць, стаўце лайкі альбо дызлайкі і выказвайце заўвагі ў каментарах. І, канешне, чытайце нашу Ніву, глядзіце нашу Ніву і любіце Беларусь. Да сустрэчы ў нядзелю.